Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. Гэты выпуск я записываю 24 жніўня, спадзяюся, што 24 жніўня я яго і выкладу, і ў гэты дзень я хачу павіншаваць маіх украінскіх слухачоў, я ведаю, што такія ў мяне ёсць, хачу павіншаваць вас з днём незалежнасці Украіны. І таму сённяшні выпуск акурат будзе тэматычны, я буду расказваць пра тыя ўкраінскія кніжкі, якія прачытала апошнім часам. Гэта супала абсалютна выпадкова, я даўно збіралася расказаць пра гэтыя кнігі, але вось аказалася, што якраз сёння найбольш прыдатны для гэтага дзень. Ну а таксама усіх слухачоў хачу павіншаваць тым, што на YouTube-канале падкаста Белліт ужо 1000 падпісантаў і нават трошкі больш. Так што дзякую вам, што вы падпісваецеся, дзякую, што слухаеце, што пішаце каментарыі, і вось акурат з вашых каментарыяў і пытанняў мы сёння і пачынаем гэты выпуск. Разбіраю старыя паведамленні ў Google формах і перадаю прывітанне Надзеі, якая пасля жніўня 2020 года перачытала шмат літаратуры пра Халакост. І мне здаецца, што гэта вельмі цікава, як розныя гістарычныя падзеі могуць быць сугучныя нашаму часу. Не тое, каб гэта было добра, але, на жаль, як ёсць. І таксама Надзея звярнула ўвагу на тое, што ў падкасці я часам расказваю пра нейкія свае, назовем гэта, фізічныя практыкаванні, пра то, якой актыўнасцю я займаюся, і часцей за ўсё я гавару пра гэта ў кантэксце аповедаў пра нейкія кнігі па псіхалогіі, таму што фізічная актыўнасць амаль заўжды сустракаецца там як добры дапаможнік у паляпшэнні свайго ментальнага стану. І таму Наталля пытаецца, колькі па часе цягнецца мая трэніроўка бег, колькі кіламетраў звычайна я з лёгкасцю прабягаю. Ну і тут, хто не хоча слухаць пра бег, таму што прыйшоў кніжны падкаст, можа адразу адматаць на некалькі хвілін наперад, а для астатніх я раскажу, што лёгкасць залежыць насамрэч ад фізічнага стану, у якім я выйшла на гэтую трэніроўку, таму што я ўсё ж такі жанчына. І вельмі часта мой фізічны стан нестабільны ў залежнасці ад, ну вы самі разумееце, якіх фактараў. І калі, напрыклад, яшчэ гэта позні вечар, а перад гэтым у мяне быў цяжкі дзень, то і 5 кіламетраў могуць давацца няпроста, хаця ў іншыя дні 5 кіламетраў для мяне, ну гэта не дыстанцыя, гэта такая лёгкая размінка. Але апошнім часам на кожнай трэніроўцы я прабягаю больш за 5 кіламетраў, пакуль што мая максімальная дыстанцыя, якую я прабегла за сваё жыццё, гэта 26 кіламетраў. То бок гэта паўмарафон і трошкі больш. Гэта мне ўжо паддалася дыстанцыя, але да марафону я яшчэ імкнуся, і гэта ускладняе тое, што ў мяне ёсць пэўныя праблемы з каленкамі, і не, гэта не наступствы бегу, гэта я з хворымі каленкамі выбрала самы непадыходзячы для мяне спорт. Але насамрэч, калі ўсё рабіць пад наглядам доктара, трэнера, то ніякіх праблем з гэтым не будзе. І зараз у мяне пакуль што няма маіх ранейшых хуткасцяў, таму што быў перыяд змагання з гэтымі каленкавымі праблемамі, але ёсць пэўная вынослівасць, таму, у прынцыпе, у невялікім пульсе, ў лёгкасці я магу бегчы даволі доўга. Канешне, калі гэтая прабежка не адбываецца ў Будапешце, таму што зараз я знаходжуся тут, і першыя дні, калі я прыляцела, мне даводзілася бегаць у даволі высокай тэмпературы, калі вечарам яна ўсё яшчэ дзесьці каля 28-30 градусаў, і ты спрабуеш бегчы на нізкім пульсе, але у такой тэмпературы твой нізкі пульс гэта калі ты проста ідзеш, і нават не гаворыш, і не машаш рукамі, проста маўчыш. Ну вось зараз я акурат рыхтуюся прабегчы свой першы афіцыйны арганізаваны забег. Гэта будапешскі паўмарафон 7 верасня. Вось уявіце, што я бегаю амаль 7 гадоў, але я ніколі не бегала арганізаваныя старты. То бок я бегала проста для сябе ў двары, па стадыёне, ў іншых месцах, але вось вырашыла, што варта пачаць, назовем гэта прафесійнай кар'ерай, у любімым горадзе на беразе Дуная. Таму цяпер у мяне трэніровачны план падрыхтоўкі да паўмарафону, трэніроўкі, ну, дзесьці 5-6 разоў на тыдзень, і я прабягаю ад 7 кіламетраў і больш. Вось учора я прабегла 12 кіламетраў, здзейсніла сваё даўняе жаданне прабегчыся ўздоўж Дуная, дакладней вакол Дуная па пэўных мастах. І гэта нарэшце атрымалася, і вось дзесьці гадзіну 20 я бегла, набегла 12 кіламетраў у такім даволі лёгкім, спакойным тэмпе. Усе, хто перамотваў ці адыходзіў ад падкаста, можаце вяртацца, мы тут зноў пра кнігі. Бо Надзея таксама расказвала, што ў Мінску заходзіла ў кнігарню кніжная шафа і там купляла кнігі. Дык вось, у кніжнай шафе я набыла разрэкламаваную ў падкасці кнігу «Сабака Мані». І ведаеце, у мяне на яе вялікія планы. Спадзяюся, што стану багачкай пасля чытання.
Дарэчы, дзякую Надзеі таксама за ўсе добрыя словы, якія яна сказала пра кніжную шафу. Я ўсё перадала Насце, і Наста цікавіцца, ці сталі вы багачкай пасля таго, як прачыталі гэтую кнігу. Таму што калі сталі, то, калі ласка, запрашайце нас на свой прыватны джэт або на сваю яхту. Мы з радасцю з вамі там пакатаемся. Бо мы акурат у падкасці «Кніжная шафа» абмяркоўвалі гэтую кнігу. «Сабака Манні» гэта была калісьці навінка ад выдавецтва «Папуры», якая выйшла, мне здаецца, яшчэ ў мінулым годзе, і яна была даволі папулярная. Гэта такі даволі вядомы хіт для дзяцей пра то, як карыстацца фінансамі сваімі, як наогул усё гэта разлічваць, карацей, навучанне дзяцей фінансавай граматнасці з самага дзяцінства. Наступнае пытанне ад Вожыка з Берасця, і яно непасрэдна звязанае з літаратурай, дакладней з працай выдавецтва, з рукапісамі, якія потым ператвараюцца ў кнігі. Або не ператвараюцца, бывае па-рознаму. Ці можаце падзяліцца, колькі вам рукапісаў прыходзіць у выдавецтва, скажам, у месяц ці ў год? Хто іх чытае, выбірае, што выдаваць? Ці ёсць у вас нейкая рада рэдактараў, і як часта ўвогуле рукапісы, якія вам дасылаюць, выходзяць у выглядзе кніг? Насамрэч, цяжка назваць канкрэтную лічбу рукапісаў, колькасці, якая нам прыходзіць. Ну, няхай гэта будзе дзесьці каля 10 на месяц. І я задумалася, што мне падаецца, што большасць рукапісаў гэта ўсё ж такі не арыгінальная беларуская літаратура, а часцей мы атрымліваем пераклады замежных твораў. І таксама некалькі запытаў на месяц мы атрымліваем ад дызайнераў, ад ілюстратараў, якія проста высылаюць сваё партфоліо, а раптам мы зацікавімся і прапануем ім праілюстраваць нейкую кнігу ці зрабіць вокладку да нейкай кнігі. Наконт рады рэдактараў, у мяне, напрыклад, у візітцы напісана, што я галоўны рэдактар выдавецтва, так што буду называць сябе радай рэдактараў. І насамрэч рукапісы акурат праглядаем і я, і сам выдавец, і вельмі часта пішуць не ў выдавецтва, а асабіста выдаўцу, асабліва калі гэта ўжо нейкія вядомыя асобы, пісьменнікі ці там людзі з нейкіх іншых сфер, якія вырашылі напісаць кнігу або напісалі кнігу, і яны звяртаюцца наконт магчымага выдання. Ну, а розныя дэбютанты, як перакладчыкі, так і пісьменнікі, паэты, празаікі, яны пішуць ужо нам на пошту. І мы выбіраем вельмі проста. Мы ў першую чаргу глядзім на якасць, але таксама і на актуальнасць тэксту, таму што могуць даслаць рукапіс перакладу такога твора, які мы разумеем, што ён проста не будзе прадавацца. Ці яго час прайшоў, і гэта нейкі твор даволі сучасны, які пэўны час быў на хвалі папулярнасці, але ўсё. Цяпер гэтым творам ужо ніхто не цікавіцца, і наўрад ці гэты твор увойдзе ў гісторыю літаратуры, стане нейкай там класікай, якая будзе выдавацца і перавыдавацца. Або ўжо з першых старонак мы разумеем, што гэта пераклад такой даволі нізкай якасці. І часам, насамрэч, каб гэта вызначыць, нават не трэба зазіраць у арыгінал, таму што гэта проста дрэнна напісана менавіта па-беларуску. І я заўжды падкрэсліваю, што ў першую чаргу перакладчык павінен вельмі добра валодаць сваёй мовай, то бок той, на якую ён перакладае. А людзі, напрыклад, добра валодаюць англійскай, але па-беларуску гэта перадаюць вельмі крыва. І тады мы, канешне, можам параіць дапрацаваць гэты тэкст, таму што нават у такім выглядзе няма сэнсу аддаваць гэты твор рэдактару, таму што часам проста перапісаць перакладчыку яго прасцей, чым рэдактару адрэдагаваць. Заўжды ёсць шанец, што калі вы даслалі рукапіс у выдавецтва, ён будзе разгледжаны і атрымае далейшае жыццё. Але насамрэч хацелася б, каб дасылалі больш арыгінальнай літаратуры, таму што з перакладамі ўсё прасцей, у нас ёсць процьма ідэй, якія пераклады выдаць, ёсць перакладчыкі, якія могуць ажыццявіць пераклад. Яшчэ б, канешне, было б у нас пабольш грошай, каб гэта выдаваць, але гэта ўжо абсалютна іншае пытанне. Ну і нам вельмі хацелася б бачыць пабольш свайго разнастайнага ў розных жанрах і фарматах, таму што, наколькі вы ведаеце, і самі чытаючы літаратуру, і я ўжо неаднаразова скардзілася на гэта ў сваім падкасце, што беларускай літаратуры сучаснай прадстаўлена даволі мала жанраў. У нас не так шмат аўтараў, якія пішуць нейкую літаратуру, так званую масавую. У нас амаль няма дэтэктываў, хаця насамрэч дэтэктывы, дарэчы, апошнім часам з'яўляюцца ўсё часцей. І тая ж Каміла Цень, і забойства на вуліцы Макаёнка, клёка штучнага, то бок гэта ўжо больш-менш нашы аўтары пішуць, але вось, напрыклад, нейкіх такіх твораў фантастычных ці фантазійных таксама ёсць, вядома, аўтары. Зразумела, што гэта не той выпадак, калі ў нас зусім няма літаратуры такога кшталту. Яна ёсць, але яна
не ў такой вялікай колькасці прадстаўленыя. Але потым я думаю, што ў нас у прынцыпе зараз, калі глядзіш на той жа спіс да прэміі Гідройце, поўны спіс намінантаў, разумееш, што кніжак наогул-то вельмі мала, таму не дзіўна, што сярод іх і жанравай літаратуры не так і шмат. Таму спадзяюся, што я адказала на ваша пытанне. Рукапісы мы праглядаем, так што дасылайце свае рукапісы, не перажывайце, дасылайце абсалютна розных жанраў, формаў, фарматаў, арыгінальную літаратуру, перакладную літаратуру, мы разгледзім усё. І далей таксама неяк тэматычна супала. Наступнае пытанне ад Наталлі будзе пра рукапісы, якія мы атрымліваем. Прывітанне. Глядзела нядаўна выпуск з табой на канале «Нешта будзе», і вы там закранулі тэму таго, што ніхто не ведае, хто такая ці такі Каміла Цень, Клёк штучны. І мне стала цікава, як адбываецца працэс выдання кніг аўтару, якія хочуць застацца невядомымі. Ён піша да выдаўца са спецыяльна створанай новай пошты, як у школе ў нас былі Юнікорн 225, ці моцна працэс адрозніваецца ад звычайнага. Няўжо не мусіць быць падпісаная нейкая дамова паміж выдавецтвам і аўтарам, ды і неяк, можа толькі мне, падаецца нязручным, дзіўным працаваць адносна доўгі час з чалавекам без асабістага кантакту. Дзякуй за адказ. Па скрыптум. Выпуск на Ютубе быў файны. Ты пісала, што адчуваеш сябе перад камерай ніякавата, але выглядала вельмі натуральна, як у жыцці. Дзякуй за выпуск, было прыемна і цікава слухаць. Па-першае, дзякуй за добрыя словы наконт відэа-падкаста. Насамрэч, гэта была першая такая удалая спроба відэа, якая мне рэальна спадабалася. Я відэа паглядзела сама нават цалкам, няхай на хуткасці 1.75, але тым не менш, паглядзела яго цалкам, без далонькі на твары. І я думаю, што тут яшчэ справа ў рабятах, якія змаглі стварыць класную атмасферу, таму дзякую Мікіту і Сашу. І хто яшчэ не ў курсе, то можаце паглядзець на Ютубе падкаст «Рабят, нешта будзе», дзе ў апошнім выпуску была я, але таксама можаце паглядзець іншыя выпускі, там бываюць часам вельмі цікавыя асабіста для мяне госці. Ну а цяпер да пытання наконт ананімных аўтараў. У такім выпадку ёсць два варыянты супрацоўніцтва, паколькі ананімныя аўтары бываюць розныя. Напрыклад, першая група людзей — гэта жывыя рэальныя людзі, аўтары, якія хочуць проста схаваць сваё аўтарства ад публікі за псеўданімам. З асабістых прычын, у мэтах бяспекі, асабліва папулярна ў нашай сітуацыі, ну ці яшчэ нейкая іншая прычына. І тут выдавец на публіку выпускае ананімнага аўтара, але пры гэтым выдавец сам ведае, хто гэта, таму дзелавая прыватная камунікацыя адбываецца з жывым чалавекам. Ну і ёсць другі варыянт, другая група аўтараў, калі тут проста поўная ананімнасць, калі нават выдавец не ведае, з кім працуе. І тут трэба разумець, што для выдаўца, у прыватнасці для нас, для нашага выдавецтва, галоўны фактар — гэта сам рукапіс. Калі рукапіс добры, друкабельны, арыгінальна унікальны, то мы возьмем яго ў распрацоўку, калі ён нас зацікавіць. Асоба аўтара насамрэч нас не надта моцна хвалюе. Але ў такіх умовах ананімнаму аўтару трэба быць гатовым працаваць на максімальным даверы, таму што, сапраўды, дамовы як такія тут не заключаюцца, дакументы не падпісваюцца, аўтару проста трэба быць гатоваму давяраць, што разлікі ганарараў, ухваленняў друк, усё будзе адбывацца па-чэснаму, таму што аўтар сам выбраў такі шлях поўнай ананімнасці, і гэта, пэўная рызыка за гэтым стаіць, але тым не менш давяраць трэба цалкам. Канешне, больш смешна выглядае сітуацыя, калі аўтары, якія не хаваюць сваё імя, вельмі баяцца перадаць рукапіс выдавецтву, што нібыта мы можам яго скрасці і апублікаваць пад чужым іменем. Як правіла, гэта невядомыя пачынаючыя аўтары, і насамрэч, шчыра кажучы, часта з не вельмі добрымі тэкстамі. І вось тут у гэтай сітуацыі аўтару трэба разумець, што мы ўсё ж такі сур'ёзнае выдавецтва. У нас ёсць рэпутацыя, і пакуль што неяк не здаралася падобных скандалаў, каб мы неяк выкарысталі чужы рукапіс, таму што навошта яно нам трэба. Спадзяюся, трошкі раскрыла вам выдавецкія таямніцы, і механізм працы з ананімнымі аўтарамі вам стаў трошкі больш зразумелы. Ну а сённяшні выпуск, як я ўжо сказала, будзе прысвечаны украінскай літаратуры ў гонар Дня незалежнасці Украіны. І за апошні час я прачытала некалькі даволі добрых украінскіх раманаў. Некаторыя з гэтых кніг проста сапраўдныя хіты сучаснай украінскай літаратуры. І такім чынам у сённяшнім выпуску вас чакаюць гісторыя маральнага падзення кіеўскага патолага-анатама, таксама змрочная крымінальная гісторыя з украінскім сеттынгам і гісторыя адной авіякатастрофы. Ну і першая кніга, пра якую мы сёння пагаворым, гэта медыцынскі трылер, які мне раілі, я ўжо проста баюся падумаць, наколькі даўно.
Знаёмыя, якія ведаюць, што я люблю гэты жанр, што я цікаўлюся медыцынай, казалі, што гэтая кніга проста абавязкова мусіць мне спадабацца. І гэта «Танцы з кісткамі» Андрія Семянківа. Кніга выйшла ў 2022 годзе. І тут трэба адразу адзначыць, што сам аўтар, ён доктар, ён аўтар блога «Медгоблін» і кнігі «Медыцына доказова і недужа». То бок гэта чалавек, які сапраўды ў тэме медыцыны, ён не проста правёў нейкі рэсёрч для кнігі, з кімсьці кансультаваўся. За дакладнасць медыцынскіх фактаў у кнізе ён, мабыць, все ж такі можа адказваць. Галоўны герой гэтай кнігі Северын, ён патолага-анатам, які жыве ў Кіеве. І не тое, каб у яго надта добра склалася жыццё, нягледзячы на тое, што працу сваю ён робіць даволі добра. Дарэчы, у дзяцінстве я сама марыла стаць патолага-анатамам, таму гэтую кнігу я чытала з падвойным інтарэсам. У мяне наогул неяк хваля жаданне кімсьці стаць вагалася ад стаць ветэрынарам да стаць патолага-анатамам. Гэта нейкія такія дзве крайнасці. Ну, а Северын наш зарабляе, зразумела, няшмат. Перспектыў нейкага кар'ернага росту, здаецца, не прадбачыцца, таму што працуе ён у дзяржаўнай лякарні. І таксама ў асабістым жыцці ў яго не тое, каб усё добра, і ў тым ліку гэта звязана акурат з няўдалай працай і нізкай зарплатай, таму што яго дзяўчыне Людзе хочацца нейкай упэўненасці, добрага жыцця, чаго, на жаль, Северын забяспечыць не можа. Бо Северын жыве ў яе кватэры, яна мае які-ніякі, але стабільны заробак, таму як быццам бы, ў прынцыпе, незразумела, хто каго тут больш выкарыстоўвае. Не жанчына меркантыльная, хутчэй ён выкарыстоўвае яе дзеля яе кватэры. Ну, а ёй проста хочацца, каб мужчына, з якім яна жыве, быў крыху больш актыўным і амбітным. Гэта не пра тое, каб мужчына цалкам пакрываў усе яе жаданні, хацелкі і гэтак далей. Ёй проста хочацца, каб побач быў чалавек, які таксама неяк развіваецца ў сваёй сферы. Ну і Северын хапаецца за любую магчымасць зарабіць грошы, і менавіта гэта штурхае далей мужчыну на злачынствы. Зусім дробненькія, як яму падаецца, але насамрэч даволі страшныя, звязаныя з трансплантацыяй органаў. Бо магчымасці зарабіць грошы, як мы разумеем, могуць быць таксама і не зусім легальныя. Северыну прапаноўваюць сёе-тое ў трупаў адразаць, бо як бы трупам ужо не важна, сям'і іх таксама не важна, все, чалавек памёр, у прынцыпе, можна з ягоным целам рабіць што заўгодна. Там костачку адрэзаў, там нешта дастаў, і ніхто як бы не заўважыць, але ёсць людзі, якія гатовыя шмат за гэта заплаціць. І гэтая кніга – гэта цудоўная гісторыя на знаёмую нам тэму злачынства і пакарання. Калі робіш дрэннае, разумеючы, што яно дрэннае, але потым адна хлусня цягне за сабой наступную хлусню, і адно злачынства цягне за сабой наступнае. Бо калі ты ўжо аднойчы пераступіў цераз сябе, каб здзейсніць штосьці такое нелегальнае, то з кожным разам рабіць гэта становіцца ўсё прасцей і прасцей. І гэта таксама да пытання банальнасці зла. Яно сапраўды даволі блізка, усё залежыць толькі ад выбару, які ты робіш, і варта памыліцца усяго пару разоў, а часам усяго адзін раз, і будзе вельмі цяжка з усяго гэтага выбрацца. Трэба адзначыць, што аўтар мае проста выдатны талент апісання мярзотных персанажаў. Вось такога апісання, калі ты літаральна ні на секунду не ловіш сябе на думцы, што ты хочаш герою паспачуваць. Бо Северын нібы з самага пачатку твору выклікаў негатыўныя эмоцыі, але я ў канцы кнігі зразумела, што як быццам бы там наогул прыемных персанажаў і няма. Яго дзяўчына Люда таксама даволі дзіўная, хаця, можа быць, Люду ў канцы ўсё ж такі становіцца крыху шкада. Вось іншыя персанажы, якія ўдзельнічаюць з Северынам у гэтых транспланталагічных махінацыях, яны таксама маюць рыльца ў пуху. І цікава, як герой увесь час спрабуе сябе апраўдаць, маўляў, гэта ж не ён робіць, гэта не паводле яго жадання, гэта вось так уладкаваная гэта несправядлівая сістэма, якая літаральна прымусіла яго пайсці на такое, што ён не зарабляе дастаткова грошай на сваёй асноўнай працы, што вось ён вымушаны займацца такімі нелегальнымі рэчамі. Таксама тут варта зрабіць нейкі трыгер-ворнінг, папярэдзіць вас, што кніга можа моцна ўразіць сваімі апісаннямі, таму што тут даволі шмат непрыемных медыцынскіх апісанняў, тут ёсць сцэны забойстваў, і аўтар абсалютна не шкадуе чытача, апісваючы гэта ў вялікай колькасці. Ну і таксама гэты раман, гэта вельмі ўдзячная глеба для экранізацыі, можа нават у фармаце серыялу, і, дарэчы, у аўтара пыталіся, наколькі наогул гэтая гісторыя сапраўдная, ці кніга цалкам выдуманая, ці сапраўды ён узяў штосьці са свайго медыцынскага досведу. І вось што ў адным з інтэрв'ю сказаў аўтар. Більшість має якісь підґрунтя в реальності. За ними стоять історії, події, певний особистий характер, але все це я трішки докрутив. Тобто ти живеш, маєш якусь роботу, а в тебе перед очима відбувається треш.
Та він ще в соціально прийнятих нормах. Ніхто нікого не вбив, нічого страшного не сталося, хоча суть події абсолютно трешова. І я собі дозволив такі ситуації не зупиняти там, де вони зупиняються завжди. Усі ж сваряться з керівництвом, багато хто має якісь халтурки, не завжди легальні. Я просто дозволив цьому потривати трохи довше. Я чытала ўкраінскія водгукі, і многія чытачы кнігу гэтую параўноўваюць з серыялам Breaking Bad. І, па сутнасці, гэта так. Чалавек даведзены да адчаю, няхай тут і без хваробы, як Уолтер Уайт, але ўсё ж такі ён вырашаецца на злачынствы. Гэта раман пра зло, пра выбар, які мы робім кожны дзень, каб заставацца людзьмі, а таксама пра маральную дэградацыю і пра тое, як лёгка і хутка можна апусціцца на дно. У 2023 годзе гэтая кніга атрымала прэмію «Кніга року BBC». Гэта літаратурная ўзнагарода ўкраінамоўным літаратурным творам, якую штогод прысуджае рэдакцыя BBC News Украіна. І што яшчэ больш уражвае, гэта тое, што гэта дэбютны раман аўтара, таму абавязкова буду сачыць, ці напіша ён яшчэ які-небудзь мастацкі твор. А таксама гэта кніга з маёй любімай рубрыкі «Беларусь у літаратуры». Калі вы памятаеце, то я збіраю згадкі Беларусі ў творах замежных аўтараў. І тут літаральна ў пачатку кнігі мы бачым такі сказ. Роберт займався рефрижераторами і логістикою. Якщо простіше, здійснював перевезення заморожених продуктів. І ще простіше, ганяв контрабандою пельменів в Білорусь і близькі зарубіжжя. І так само, ще ближей до кінця тексту ми бачимо наступне. Звісно, ключову роль зіграв Роберт, який примудрився підмазати не лише своїми з білорусами, але ще й буцімто непідкупним європейцям. І ще далі ми зустрічаємо такий діалог. Якщо я правильно зрозумів латинку, тут написано «Сямьон Дашкевич». Це що за? Вова щиро розсміявся. А ти думав, будеш Рауль Гонсалесом? Сево, глянь на себе в дзеркало. Тепер ти етнічний білорус. Ну, а так само у аўтара неблагое пачуццё гумару, і гэта вельмі добрая штука, якая дапамагае зусім не паехаць дахам, калі чытаеш нейкія больш жорсткія моманты гэтай кнігі. По ананасу ніколи не скажеш зовні, гнилий він чи ні, поки не війдеш із ним у тісний контакт, зовсім як із людьми. Другі раман у гэтым выпуску таксама сучасны ўкраінскі хіт. Я бачыла відэа, якія чэргі стаяць па аўтограф аўтара на кніжных кірмашах, і гэта сапраўды ўражвае, таму што людзям даводзілася стаяць не 1 гадзіну, каб атрымаць аўтограф Іларыёна Павлюка. І кніга, пра якую мы пагаворым, гэта раман «Я бачу, вас цікавіць піцьма», які выйшаў у 2020 годзе. Праўда, спачатку гэты твор быў напісаны па-руску, а толькі потым перакладзены на ўкраінскую мову. Але я не ўпэўнена, ці выходзіла рускае выданне, бо мне яно не траплялася. Я бачыла кнігу ўжо адразу па-ўкраінску, уласна, па-ўкраінску я яе і чытала. Магчыма, рускамоўнага выдання і не было. І гэта яшчэ адна змрочная крымінальная гісторыя з украінскім сеттынгам. Галоўны герой – гэта кіеўскі крымінальны псіхолог Андрэй, якога накіроўваюць у якасці кансультанта ў мясцовасць Буськаў сад, каб расследаваць знікнення маленькай дзяўчынкі. І таксама, нібыта ў гэтай мясцовасці ёсць нейкі там маньяк, які здзяйсняе забойствы, і пакуль што яго не выкрылі. І здаецца, што мясцовыя наогул робяць выгляд, што праблемы ніякай няма, як быццам вось можна так заплюшчыць вочы, і яно проста знікне. І таксама цікавы момант, што на ўездзе ў гэтую мясцовасць ёсць надпіс «Я сэрца Буськів сад», і гэта надпіс свеціцца, акрамя літары «С» у другім слове. Далей дадумайце самі. Калі пачынаеш чытаць гэты раман, то вельмі хутка разумееш, што гэта не проста чарговая гісторыя пра маньяка, вельмі цікавая, папулярная, актуальная цяпер, але гэта даследаванне чалавечай прыроды, яе цёмных куткоў і таго, як глыбока мы гатовыя хаваць непрыгляднае. Ад гэтай кнігі ў мяне былі вельмі завышаныя чаканні, але яна сышла трошкі ў нейкі больш такі містычны сюррэалізм. Таму перыядычна падчас чытання ты пачынаеш задавацца пытаннем, а ці адбываецца ўсё гэта насамрэч, ці можа быць гэта нейкая галюцынацыя героя, ці наогул сон сабакі. Твор напоўнены адсылкамі на міфалогію, на іншыя літаратурныя творы, і я больш чым упэўненая, што не заўважыла і большасці з гэтых адсылак. Ад Данте і майстры і Маргарыты да Стывена Кінга і біблейскіх матываў. Алюзіі на пекла Данте, карціны Босха, сімволіку 7 смаротных грахоў і біблейскія матывы. Усё гэта ключы для расшыфроўкі глыбокага псіхалагічнага і містычнага коду твора. І калі папярэдні раман, пра які я расказвала ў гэтым выпуску, быў цалкам абсалютна зусім рэалістычным, то тут больш у гульню ўступае містыка. Таму гэта такі твор, дзе ты проста ломіш галаву, стараючыся разгадаць усе загадкі.
Павлюк умее трымаць чытача за руку вельмі моцна, але пры гэтым без прымусу, але пры гэтым паступова неяк зацягваць у свет, дзе амаль няма святла, але ёсць праўда, ад якой немагчыма схавацца. Ну і гэты раман украінцы ў рэцэнзіях параўноўваюць з Твін Піксам. Як быццам заўжды трэба адзін твор мастацтва параўноўваць з нейкім іншым, але няхай. Магу сказаць, што папярэдні раман мне спадабаўся значна больш. Магчыма, за кошт таго, што гэта ўсё было вельмі рэалістычна, і ты разумееш, што сапраўды, як сказаў аўтар, можа быць, не цалкам дакладна такія ж гісторыі, але нешта падобнае у жыцці сапраўды магло адбывацца. Ну, а другая кніга ўсё ж такі гэтай такой большай містычнасцю прывабіла мяне, можа быць, менш. Я адразу згадваю кнігу Стывена Кінга «The Outsider», якая пачыналася як даволі цікавы дэтэктыўны твор, але пазней перайшла ў містыку, і развязка дэтэктыўнай загадкі таксама тлумачылася містыкай, што проста абсалютна для мяне недаравальна для дэтэктыўных твораў. І вось гэты твор неяк таксама мне дадаў той атмасферы, якую я адчувала, чытаючы Стывена Кінга, што мне б хацелася, каб неяк усё разрашылася прасцей, але калі у гульню ўступае нейкія містычныя развязкі, то мне становіцца неяк не па сабе, я адчуваю сябе трошачкі падманутай. Мае чаканні ад гэтага твора былі падмануты, але разам з тым гэта сапраўды вельмі моцны раман, нягледзячы на тое, што ён даволі аб'ёмны, чытаецца ён даволі лёгка і хутка, і гэта сапраўды вельмі добрая сучасная украінская літаратура. Ну і дзеля кантрасту і разнастайнасці трэцяя кніга ў выпуску будзе без захапленняў, хаця ўвогуле гэтага аўтара я люблю. Макс Кідрук — гэта мой любімы ўкраінскі фантаст, і пакуль што ўсе папярэднія яго раманы, якія я чытала, мне падабаліся. Але, здаецца, пра іх я вам яшчэ не расказвала, затое сёння раскажу пра першую яго кнігу, якая мне не спадабалася і нават трошкі мяне азадачыла. Гэты раман называецца «Дэ немае Бога», і кніга выйшла ў 2018 годзе ў выдавецтве «Кніжковы клуб» клуб сімейнага дозвілля. Схема сюжэту гэтага рамана даволі простая. У нас ёсць некалькі абсалютна розных персанажаў са сваімі праблемамі, у кожнага свая жыццёвая гісторыя, і ўсе яны аказваюцца ў адной экстрэмальнай сітуацыі, якая павінна паказаць, хто з іх чаго варты. Сюжэт абсалютна не новы, але мы ведаем, што любы не новы сюжэт можна развіць вельмі цікава. Гэта раман, які можна назваць псіхалагічным трылерам, у якім аўтар паспрабаваў даследаваць паводзіны людзей у крызісных умовах і адказаць на пытанне, ці ёсць нешта ўнутры нас, што ўтрымлівае ад ператварэння ў звяроў у месцы, у так званым месцы, дзе няма Бога. Калі прабегчыся па сюжэце, то гэта гісторыя пра некалькіх персанажаў, якія абсалютна ніяк не знаёмыя паміж сабой. Напрыклад, там ёсць украінка Ганна, ну, дакладней, Анна, якая даведзена да адчаю. Яна вязе вялікую суму грошай, схаваную у сябе дзесьці на целе, каб вызваліць свайго сына з турмы. Таксама там ёсць пілот-расіянін, ёсць нямецкі палітык, ёсць амерыканскі гулец нацыянальнай футбольнай лігі, ёсць кардынал папы рымскага, ёсць жанчына-хірург і малая дзяўчынка, якая размаўляе толькі на фарсі. То бок гэта проста абсалютна розныя людзі, якія аказаліся аб'яднаныя тым, што ўсім разам ім трэба здзейсніць палёт на самалёце. Яны апынаюцца на адным рэйсе, і гэты рэйс церпіць авіякрушэнне. Адбываецца авіякатастрофа. Як да гэтай авіякатастрофы ўсё прыйшло, мы чытаем у самым пачатку твора. Там ёсць кароткая гісторыя гэтага самалёта, у якім, калі яшчэ ўсё было ў парадку, адбылася невялікая прабоіна, не ведаю, як гэта назваць. Паверх яе зрабілі латку, і, здаецца, ўсё ў парадку было, самалёт яшчэ павінен быў лётаць, і дзесьці каля 20 гадоў сапраўды ён лётаў. І за гэты час гэтая латка ўсё расхіствалася і расхіствалася, і ў выніку у самы адказны момант, калі вось з усімі гэтымі нашымі героямі самалёт знаходзіўся ў небе, гэтая латка адарвалася, здаецца, яна там адарвала хвост самалёта неяк, ну і карацей у выніку гэтага самалёт пацярпеў, і адбылася вось такая авіякатастрофа, і гэтыя людзі разам з гэтым самалётам аказаліся дзесьці ў гарах Пакістану. І вось тут як быццам бы для мяне магла быць цікавая частка гэтай кнігі, таму што я цікаўлюся тэмай гор. Я вам ужо ў падкасце расказвала некаторыя кнігі на гэтую тэму, якія я чытала. І тут вельмі цікава, што іх самалёт апынуўся недалёка ад горнай вяршыні, якая называецца Гашербрум-6. Гэта горная сістэма Каракорум, і гэтая гара цікавая тым, што яна там дзесьці каля 7, ён нават не 7 тысяч, не каля дзесьці каля 7 тысяч метраў. І гэтую гару
ніхто яшчэ не скарыў, то бок ніхто не ўздымаўся на яе вяршыну, таму што наогул гэта вельмі складана і кажуць, што наогул хутчэй за ўсё немагчыма падняцца на гэтую гару. Але нашы героі апынуліся ў гэтых гарах, ім цяпер трэба неяк выжываць, і як быццам бы вось гэтая сітуацыя павінна нам паказаць, чаго варты кожны з гэтых людзей. Але сэнс у тым, што менавіта частка гэтага раману, якая расказвае нам уласна пра іхняе выжыванне, яна настолькі малая, што ты не паспяваеш жыцца з нейкімі персанажамі, камусьці суперажываць, кагосьці наадварот абвінавачваць у тым, як ён сябе паводзіць. Таму што большую частку кнігі займаюць гісторыі гэтых людзей, то бок нам пра кожнага персанажа даецца невялікая, хаця нават я б не сказала невялікая, даволі вялікая характарыстыка, насамрэч вельмі шмат старонак займаюць апісанні кожнага з персанажаў, і не заўжды гэта абгрунтавана. Як я ўжо сказала, там сярод герояў ёсць гулец у футбол амерыканскі, і нам даецца, мне здаецца, не хвілін, а старонак 30-40, дзе мы чытаем падрабязнае апісанне матчу. Здаецца, гэта быў акурат супербоул, гэта, я разумею, што гэта вельмі важны матч, фінал супербоула, і мы проста 30-40 старонак чытаем гісторыю пра тое, як адбываецца гэты матч. Якое значэнне гэта мае для сюжэту? Абсалютна ніякага. Мы разумеем, што ў жыцці персанажа гэтага гульца ў футбол адбылася пэўная трагедыя, таму што яго каманда гэты фінал прайграла. Але гэта можна было апісаць літаральна некалькімі старонкамі, можа быць, нават некалькімі абзацамі, таму што людзі, якія чытаюць гэтую кнігу, хутчэй за ўсё, гэта людзі з нейкай постсавецкай прасторы, якія, я кажу за сябе, але ўсё ж такі мне падаецца, што такіх большасць. Гэта людзі, якія не тое, што не цікавяцца амерыканскім футболам, яны, у прынцыпе, слаба сабе ўяўляюць наогул, як выглядае гэтая гульня. Таму гэтыя старонкі не чытаюцца з такім захапленнем. Я разумею, што хутчэй за ўсё сам аўтар захапіўся гэтай гульнёй, і яму, магчыма, хацелася неяк данесці да чытача прыгажосць гэтай гульні, паказаць, наколькі гэта можа быць цікава, але, на жаль, не спрацавала, таму што я хацела прачытаць гэтую кнігу пра авіякатастрофу, а не пра фінал супербоула. Аповед у гэтым творы нелінейны, нас пастаянна перакідвае ад падзей, якія адбываюцца вось у гэты момант, уласна, як самалёт ляціць, як адбываецца гэта авіякатастрофа, да вось гэтых флэшбэкаў у мінулае нашых персанажаў, каб раскрыць іх і зразумець, у якім стане яны знаходзяцца цяпер і якім стане яны трапілі ў гэтую авіякатастрофу. То бок у творы сапраўды вельмі шмат нейкіх дэталяў, нейкай лішняй інфармацыі, куды накіроўваўся гэты самалёт, колькі разоў, вось гэты апісанне гэтага матчу амерыканскага футболу, нейкія гісторыі абсалютна іншых персанажаў, можна было ўсё гэта выкінуць. І вялікую частку кнігі, як бы ўсё яшчэ ўводзяцца гэтыя персанажы у гэты твор, і не адбываецца ніякага развіцця падзей, развіцця сюжэту. Уласна, да палёту нават яшчэ не дайшло. Ужо пасля таго, як адбылася катастрофа, таксама мы не бачым нейкага асаблівага развіцця персанажаў, толькі там яны, не ведаю, паміраюць. Вось, усё, што адбываецца з персанажамі. Затое вельмі шмат вяртання ў іхняе мінулае, вось гэтых флэшбэкаў. Таксама сярод персанажаў няма нікога, за каго хацелася б зачапіцца. Яны ўсе нейкія вельмі дзіўныя. Таму няма нічога, як мне здаецца, з таго, што хацеў, задумваў аўтар пра нейкія маральныя якасці, якія маглі паказацца нам у гэтым творы, то бок, як сябе паводзяць людзі ў экстрэмальнай сітуацыі, я нічога гэтага не пабачыла. То бок мы разумеем, што людзі ў экстрэмальных сітуацыях могуць праяўляць свае найгоршыя якасці. Але гэта даволі банальна, і хацелася б, каб гэта неяк было больш прыгожа развіта ў гэтым творы. І нічога з гэтага я не пабачыла. То бок, калі, мне здаецца, палова кнігі гэта проста прадстаўленне нам персанажаў, то гэтая кніга, мне здаецца, павінна быць нашмат большага памеру, а яна, здаецца, хіба 300 ці 400 старонак, то бок нейкі такі сярэдні стандартны памер кнігі. І калі яны вось ужо нарэшце селі на той самалёт, ужо адбылася авіякатастрофа, бам-бам, і ўсё, канец. І насамрэч, у мяне пад канец чытання было такое ўражанне, што гэтая кніга нават не пра авіякатастрофу, не пра лёсы гэтых людзей, а як быццам бы
Гэта вось такі спосаб аўтара паказаць, які ён разумны. Пры ўсёй павазе да Макса Кідрука ён сапраўды вельмі разумны. Я слухаю ягоны падкаст, ён сапраўды вельмі шмат ведае пра навуку і можа расказваць пра гэта даволі цікава, даволі простай мовай, але тут было адчуванне, што вось ён хоча выкласці на нас проста ўсе свае веды пра нейкую галіну авіяцыі, пра тое, як выжываць у гарах, пра тое, як праяўляюцца горныя хваробы, пра тое, як адбываецца наркатрафік, таму што там таксама ёсць персанаж, які акурат за наркаперавозкі трапляе ў турму, і ягоная маці вось на гэтым самалёце ляціць яго вызваляць, вязе грошы. Таксама вельмі шмат аўтар ведае пра амерыканскі футбол. Мне здаецца, у гэтай кнізе гэта галоўнае, пра што ён ведае больш за ўсё. Пра нейкія нямецкія палітычныя справы, пра каталіцкую царкву, то бок пра ўсё, і ўсё гэта ён хацеў змясціць у адной кнізе, і таму атрымалася вось такая каша і мешаніна. І такое адчуванне, што можна было ўзяць кожнага з гэтых персанажаў, раз ужо яму так спадабалася аўтару апісваць іх, і напісаць пра кожнага з іх сваю кнігу. І як быццам бы гэта было б цікавей, чым усе гэтыя персанажы ў адной кнізе, такая каша, і потым яны раптам апынаюцца ў адным самалёце, ў адных экстрэмальных умовах, і ўсё. То бок гэта было вельмі хаатычна, вельмі раскідана па тэксце. Гэтыя сюжэты вельмі складана было сачыць за падзеямі, і таму гэтую кнігу, мне здаецца, я чытала вельмі марудна, улічваючы, што астатнія кнігі Кідрука мне чытаюцца неверагодна лёгка. Ён такі трошкі Стывен Кінг для мяне па сваім стылі, і таму гэта кнігі, якія ты чытаеш сапраўды для адпачынку і для асалоты. А тут, магчыма, ён хацеў увесці больш нейкай філасофіі глыбокай пра тое, на што здольныя людзі ў такой сітуацыі. Гэта зноў жа вельмі банальна, і яшчэ і да таго ж абсалютна не раскрытая аказалася тэма. І я думала, што, можа быць, гэта я адна такая дурненькая, але я зайшла пачытаць водгукі, і аказалася, што сапраўды большасць людзей, якія чыталі гэтую кнігу, прытрымліваюцца такога ж меркавання, што гэта ўсё надта зацягнута, надта шмат лішняга, дэталяў, падрабязнасцяў, што ўсё гэта можна было скараціць і даць апісанне персанажаў там літаральна на 100 старонак, а далей больш неяк разгарнуць сітуацыю менавіта з выжываннем і знаходжаннем у гэтых гарах. Так што я радуюся, што я не адна такая, каму гэтая кніга не зайшла. Але тым не менш, я вам раю іншыя кнігі Макса Кідрука, і сама пасля вось гэтай адной кнігі, той выпадак, калі адна дрэнная кніга мяне ад аўтара не адштурхне, таму што ў яго ўжо ёсць нейкі крэдыт даверу, я маю крэдыт даверу да яго, што я чытала іншыя яго кнігі і ведаю, як ён можа пісаць і наколькі цікава і захапляльна гэта можа быць. Дагаварыла пра апошнюю кнігу і зразумела, што неяк усе гэтыя 3 сённяшнія кнігі атрымаліся нейкімі падобнымі трылерна-драматычнымі, і абяцаю вам, што ў наступны раз, калі буду расказваць пра украінскія кнігі, я знайду нейкія больш духаўздымныя, светлыя, пазітыўныя кнігі. Хаця насамрэч я ў жыцці не так шмат іх чытаю, ні ў якой мове, але тым не менш я паспрабую, каб гэта было ўсё не так сумна і безнадзейна. А то ў мяне на днях прасілі параіць штосьці з польскай літаратуры, і я зразумела, што з вельмі добрай, якаснай польскай літаратуры я магу параіць большага толькі нейкія дэтэктывы ці трылеры, таму што гэта той жанр, у якім палякі сапраўды малайцы і могуць шмат. І таму неяк часцей менавіта з польскіх аўтараў, не перакладной літаратуры, менавіта польскіх, я чытаю тыя жанры, у якіх яны сапраўды вельмі добрыя і могуць вельмі добра гэтыя творы пісаць. А нейкую літаратуру больш высокага, скажем так, это ўсё вельмі умоўна ў двукосці, нейкія больш інтэлектуальныя творы я чытаю іншых краінаў замежныя. І такім чынам яшчэ раз віншую маіх украінскіх слухачоў з Днём незалежнасці Украіны. У вас сапраўды вельмі шмат вартай літаратуры, якую, мне здаецца, беларусам варта чытаць. Плюс у тым, што мы маем магчымасць чытаць гэтыя кнігі без перакладу, то бок нам не трэба чакаць, пакуль нейкая чарговая украінская кніжка выйдзе па-беларуску, каб яе прачытаць. Яны тым не менш выходзяць, усё роўна перакладаць гэта варта, але сапраўды беларусы маюць такую цудоўную магчымасць чытаць першакрыніцы, чытаць усе гэтыя кнігі ў арыгінале і знаёміцца з украінскай літаратурай, таму што літаратуру суседзяў варта ведаць, калі гэта добрыя суседзі. Я ўспамінаю, што год таму у гэты ж час я таксама знаходзілася ў Будапешце, і акурат у Дзень незалежнасці мы пайшлі ў адзін з любімых наогул рэстаранаў у Венгрыі, у Будапешце прынамсі. Гэта Укран Удвар, гэта рэстаран украінскай кухні, у Будапешце іх некалькі.
І гэта сапраўды вельмі прыемнае месца з неверагодна смачнай кухняй. Гэта адны з найлепшых дранікаў, якія я ела ў сваім жыцці. І што самае важнае мне пасля Польшчы, гэта тое, што ў іх чамусьці смачная смятана. Наогул у Венгрыі, як і ў Польшчы, смятана нясмачная. Мае сябры ўжо чарговы раз падсмейваюцца з мяне за гэта, за тое, што я скарджуся. Вось усё мне ў Польшчы падабаецца, ўсё мяне ў Польшчы задавальняе, толькі вось смятана нясмачная. Ну, даруйце. На жаль, атрымалася так, што я даволі часта карыстаюся смятанай, і гэта адзіны прадукт, замены якога вартай я ў Польшчы не знайшла. У Венгрыі таксама, тут таксама, такая ж, як і ў Польшчы, але мне здаецца, яна можа быць трошкі больш смачная, але ўсё роўна гэта не тое, што мы прывыклі есці ў Беларусі. Але ж вось у гэтым украінскім рэстаране ў Будапешце смятана чамусьці смачная. Можа быць, гэта такі эфект, які дасягаецца тым, што там агулам смачная ежа, ну і смятана таксама да кучы, мне падаецца, смачны, але такое адчуванне, што я лётаю ў Будапешт выключна дзеля таго, каб паесці добрай смятаны. Раз у Беларусь я лётаць не магу. Ва ўкраінскіх крамах я таксама купляла смятану, але праблема ў тым, што там яна не украінская, там яна нямецкая, яна робіцца ў Германіі, і хоць надпісы на ёй па-украінску, але як і большасць прадуктаў ва ўкраінскіх рэстаранах, што тут у Будапешце, што ў Варшаве, не ў рэстаранах, а ў крамах. Яны ўсе маюць толькі украінскія лейблы збольшага, але вырабляюцца яны ўсе даўным-даўно ў Германіі. І многія людзі, украінцы, мне казалі, што гэта прадукт, які іхні родны знаёмы з дзяцінства прадукт нагадваюць толькі пакункам, але на смак гэта зусім іншае. Добра, што беларускія прадукты пакуль што немцы не робяць, таму што ва ўкраінскай краме ў Варшаве, што ва ўкраінскай краме ў Будапешце можна знайсці беларускія сыркі, можна знайсці беларускі бярозавік, і гэта ўсё нашы родныя беларускія прадукты. Шкада, што смятана ўсё ж такі туды не завозяць. І вось так гэты падкаст пачынаўся як бегавы, дзесьці ў сярэдзіне трошкі пабыў кніжным, скончыўся кулінарным. Мае густы вельмі спецыфічныя, магу сказаць я вам. А на сёння гэта ўсё. З вамі была Наста і падкаст Белліт. Да сустрэчы.